Евангелле паводле Яна. Езус узняў вочы свае да неба і сказаў: «Ойча, прыйшла гадзіна. Услаў Сына свайго, каб і Сын уславіў Цябе. Ты даў Яму уладу над усякім целам, каб Ён даў жыццё вечнае усяму, што Ты даў Яму, а вечнае жыццё ў тым, каб пазналі Цябе, адзінага, праўдзівага Бога, і таго, каго Ты паслаў, Езуса Хрыста. Я уславіў Цябе на зямлі, выканаўшы справу, якую Ты даручыў мне зрабіць. А цяпер Ты, Ойча, услаў мяне ў сабе хвалою, якую меў я ў Цябе перад існаваннем свету. Я адкрыў імя Тваё людзям, якіх Ты даў мне са свету. Яны былі Тваімі, і Ты даў мне іх, і яны захавалі Слова Тваё. Цяпер яны пазналі, што ўсё, што Ты даў мне, паходзіць ад Цябе, бо словы, якія Ты даў мне, я даў ім, і яны прынялі іх і сапраўды пазналі, што я выйшаў ад Цябе, і паверылі, што Ты паслаў мяне. Я за іх прашу, не за ўвесь свет прашу, але за тых, каго Ты даў мне, бо яны Твае, і ўсё маё гэта Тваё, і Тваё гэта маё, і я уславіўся ў іх. Я ўжо не ў свеце, але яны яшчэ ў свеце. Я ж іду да Цябе.